За гэтую секунду у вашым целе памёрла і нарадзілася прыкладна 3,8 мільёнаў новых клетак. Каморак. Кожную секунду, кожны дзень усё вашае жыццё ўнутры вас ідзе бесперапынны канвеер. Калі ён спыняецца, мы паміраем. Калі паскараецца і выходзіць з-пад кантролю, нас забівае рак ды іншыя пухліны. Як бачым, гэта вельмі важны і далікатны канвеер, неабходны для існавання жыцця нашай планеты. У мінулым відэа мы разабраліся ў будове асобнай каморцы, клеткі, і запомнілі гэты пастулят. Усякая каморка ўзнікла ад іншай каморкі. Але як гэтая складаная біяхімічная сістэма стварае сваю ідэнтычную копію? Як адна каморка пераўтвараецца ў дзве? Сёння мы разбярем самы далікатны і небяспечны механізм прыроды – дзялення каморкі. Так, і няхай матэматыкі прабачыць біёлегам тое, што ў нас каморкі множацца праз дзяленне. Сябры, мне неймаверна сумна абвяшчаць гэта, але буду з вамі шчырым. Праект блогія пра біялогію можа хутка закрыцца без фінансавання. За кожным такім відэа стаіць больш за 120 гадзін неаплатнай працы. Мы не маем вялікіх фундатараў, таму вы нашыя адзіныя інвестары. Калі вы хочаце, каб сучасны навукпок і асвета гучалі па-беларуску, існавалі насуперак усяму, падтрымайце нас на Patreon ці праз спонсарства тут на YouTube. Спасылкі будуць у апісанні. Толькі дзякуючы вам гэты праект зможа жыць далей. А цяпер павяртаемся да тэмы. Першае, што варта разумець і на чым не дужа акцэнтуюць увагу ў школе. У вашым целе дзясяткі трыльёнаў каморак. І далёка не ўсе з іх будуць дзяліцца. Адныя сапраўды жывуць некалькі дзён і рэгулярна абнаўляюцца, але іншыя існуюць месяцы, гады і нават усё нашае жыццё без усялякага дзялення. Напрыклад, некаторыя каморкі цэнтру крышталіка вашага вока будуць старэйшыя нават за вас, бо яны сфармаваліся яшчэ да вашага нараджэння і захаваліся без аднаўлення з тых часоў. Карацей, поўнага абнаўлення ўсяго нашага цела пад нуль ніколі не адбываецца. Іначай мы б страчвалі памяць кожныя некалькі гадоў, бо абнаўляліся і ўсе б нашыя неўроны. То бок далёка не ўсе каморкі наогул могуць дзяліцца ў сваім дарослым спелым стане. Такі стан завецца станам спакою або G нулявое. G, бо гэта першая літара ад ангельскага gap, што можна перакласці як інтэрвал. Каморка трапляе ў нулявы інтэрвал толькі калі яна атрымлівае сігнал, што больш дзяліцца, памнажацца ёй не трэба. Вядома, усе працэсы ў каморцы працягваюцца, але яна не рыхтуецца да дзялення. Некаторыя каморкі застаюцца ў гэтым умоўным спакою назаўсёды, як большасць нашых неўронаў. А некаторыя, як клеткі нашай печані, гепатацыты, пасля G нулявога могуць вярнуцца да дзялення. То бок павярнуцца да свайго G1. Каморкавы цыкль – гэта перыяд жыцця каморкі з моманту яе ўтварэння да яе наступнага дзялення або смерці. Яго пачынаюць разглядаць з перыяду G1. Іначай гэты перыяд яшчэ называюць прасінтэтычным. G1 – самы доўгі інтэрвал клеткавага цыклю. Тут каморка расце, назапашвае рэчыва і правярае, ці ўсё ў парадку з ДНК.
карацей, рыхтуецца. Пасля G1 прыходзіць так званы сінтэтычны ці проста S-інтэрвал. Тут адбываецца самае цікавае – капіяванне генетычнай інфармацыі, рэплікацыя ДНК. Гэтая спіраль раз'ядноўваецца адмысловымі ферментамі на два ланцужкі, і спецыяльныя бялкі ДНК-полімеразы звязваюцца з кожным матчаным ланцужком і дабудоўваюць новую камплементарную дачынную копію. Такім чынам, пры канцы S-перыяду у ядры ўжо знаходзіцца падвойная колькасць ДНК, якой хапіла б на 2 паўнавартасныя каморкі. Наступны інтэрвал G2 або постсінтэтычны. Каморка тут назапашвае энергію ды сінтэзуе бялкі, якія спатрэбяцца непасрэдна для дзялення. Разам G1, S ды G2 складаюць так званы прамежак інтэрфазы, перыяд цыклю перад непасрэдным дзяленнем каморкі. Інтэрфаза займае да 95% ад усяго часу гэтага цыклю, а потым наступае дзяленне. Асноўны спосаб дзялення клетак нашага цела – гэта мітоз. Таму перыяд непасрэднага дзялення ў цыклю называюць M-перыядам. Мы разглядзім яго асобна крыху далей. Усю інтэрфазу, то бок G1, S ды G2, генетычная інфармацыя ядра, так званы храматын, знаходзіцца ў сваім рыхлым незапакаваным стане. Гэта неабходна, каб храматын заставаўся актыўным і бялкі маглі сінтэзавацца па інструкцыям, якія ён дае. Але як толькі інтэрфаза падыходзіць да свайго фіналу, каморка уступае ў перыяд дзялення. Храматын скручваецца і фармуе тыя самыя храмасомы. Разглядзім гэтыя цікавыя структуры больш падрабязна. Гэтыя кароткія, шчыльныя структуры, храмасомы, мы можам пабачыць толькі ў M-перыядзе, які займае маленькі адсотак часу жыцця каморкі. То бок, у большасці каморак вы не пабачыце храмасом, калі будзеце шукаць іх праз мікраскоп. Чалавек мае 23 пары храмасом, то бок агульная колькасць 46, але правільным будзе казаць менавіта пра пары, паколькі мы з'яўляемся дыплёіднымі арганізмамі, носім падвойны набор храмасом 2N, па 23 храмасомы ад маці і ад таты. 22 пары з іх дублююць адна адну, мы называем іх аўтасомамі. І адна пара можа не супадаць. Гэта плоцевыя палавыя храмасомы X і Y. Такі храмасомны набор завецца карыятыпам арганізма. Тэхнічна, храмасомы – гэта доўгія малекулы ДНК і бялкі, якія накручваюць гэтую ДНК на сябе. Літаральна заархіваваная генетычная інфармацыя. Пры пачатку дзялення усякая храмасома будзе складацца з 2 сястрынскіх храматыд, якія злучаныя паміж сабою ў зоне цэнтрамеры. Нягледзячы на тое, што храматыды 2, храмасома толькі адна. Тут галоўнае правіла – адна цэнтрамера, адна храмасома, нават калі тая мае 2 храматыды. Кожная з гэтых 2 храматыд змяшчае абсалютна ідэнтычныя малекулы ДНК. Бо тыя малекулы былі сінтэзаваныя праз рэплікацыю ў S-перыядзе, які мы ўжо разглядзелі. Такім чынам, у каморцы перад дзяленнем будзе 46 храмасом, але удвая больш, то бок 92, храматыды. Гэта можна запісаць як 2N, то бок двайны набор храмасом, але 4C, у 2 разы больш храматыд. Як вы, напэўна, здагадаліся, дадатковыя храматыды і патрэбныя для дзялення каморкі, бо яны адыходзяць па адной да сваіх новых дачынных каморак. Такім чынам, у кожнай новай каморцы будзе двайны набор храмасом 2N і аднолькавая з ім колькасць храматыд 2C. Такія вось цікавыя структуры. А цяпер непасрэдна да класычнага дзялення – мітозу. Мітоз
Гэта асноўны спосаб дзялення каморак усіх эўкарыётаў, калі з адной матчынай атрымліваецца дзве ідэнтычныя дачыны. І хоць гэтае дзяленне нядоўгае па часу, але мітоз, таксама як і інтэрфаза, складаецца з некалькіх перыядаў. Першы – гэта прафаза. Непасрэдна тут скручваюцца храмасомы і разбураецца ядро. Таксама ў прафазе пачынаецца рух цэнтрыёляў, клетачных цэнтраў да розных палюсоў каморкі. Каморкавы цэнтр пачынае будаваць верацяно дзяленне. Гэткія рэйкі, па якіх будуць ездзіць храмасомы. Наступны этап – метафаза. Самы прыгожы момант усяго каморкавага цыклю. Храмасомы максімальна скручваюцца, а да іх цэнтрамераў прымацоўваюцца тыя ніткі верацяна дзялення. Яны шыхтуюць храмасомы ў адну лінію па цэнтры, экватары каморкі. У наступнай фазе адбываецца разрыў. Гэта анафаза. Ніткі верацяна дзялення пачынаюць цягнуць храмасомы да розных палюсоў каморкі. Цэнтрамера кожнай з храмасом дзеліцца на двая, і да кожнага полюса ідзе па адной храматыдзе. Быццам бы літару «Х» распалавінілі. У чалавека анафаза спыняецца ў момант, калі ўсе 46 храматыд адыходзяць да двух сваіх палюсоў. І апошні этап метатычнага дзялення – тэлафаза. Фактычна, гэта этап навядзення парадку. Прафаза наадварот. Вакол храмасом пачынае будавацца новая ядзерная мембрана, фактычна новае ядро. Самі храмасомы раскручваюцца і пераўтвараюцца на тонкі храматын. Пачынаецца раздзяленне мембраны. На экватары фармуецца так званая кальцавая перацяжка, якая і забяспечвае гэты падзел. Увесь працэс завецца цытакінез. Калі ён скончыўся, мы бачым дзве асобныя каморкі, у якіх колькасць храматыд супадае з колькасцю храмасом. 2N, 2C. Дарэчы, у раслінных каморак гэты працэс крышачку адрозніваецца з-за наяўнасці цвёрдай сценкі. Для таго, каб запомніць усе фазы мітозу, існуе школьнае правіла. Гэта слова «прымат». Прафаза, метафаза, анафаза, тэлафаза. Вось такія этапы праходзяць каморкі ўсіх прыматаў, у тым ліку і нашыя, падчас непасрэднага дзялення. А што потым? А потым зноўку інтэрфаза, якая можа перайсці як у G1, калі каморка пачне рыхтавацца да свайго чарговага дзялення, так і ў G0, калі яна проста працягне жыць сваё лепшае, спакойнае жыццё, без гэтых вашых дзялільных клопатаў. У розных групаў арганізмаў дзяленне будзе займаць розны час і мець свае унікальныя асаблівасці. Мы разглядзелі тыповую жывёльную каморку дарослага арганізма. Цыкль такой пры спрыяльных умовах у сярэднім можа доўжыцца каля 24 гадзін. Але бактэрыі будзе дастаткова і 20 хвілін. Дарэчы, пра бактэрыі. У пракарыётаў няма ядра. Арганізацыя прасцейшая, а значыцца і спосаб размнажэння будзе не такім складаным. У бактэрый няма мітозу, няма ядра, няма набору лінейных храмасом, арганелы і іншае. Іх дзяленне завецца простым бінарным. ДНК, звычайна кальцавая, стварае сваю копію. Малекулы разыходзяцца, каморка перацягваецца і гатова. Такая простая канструкцыя і дазваляе бактэрыі дзяліцца кожныя 20 хвілін. Дарэчы, нашыя мітахондрыі з'яўляюцца далёкімі нашчадкамі бактэрый, а таму яны таксама плявалі на наш складаны мітоз. Так, мітахондрыі дзеляцца простым бінарным дзяленнем. Роўна так, як мільярды гадоў таму. Часам здараецца так, што штосьці ў каморцы зламалася. Напрыклад, яна пастарэла,
Яе ДНК мае пашкоджванні ці праз натуральныя чыннікі, ці праз радыяцыю, хімікаты ды іншыя падобныя рэчы. У звычайных умовах такая каморка болей б не дзялілася, бо для кожнага з этапаў інтэрфазы падрыхтоўкі да дзялення трэба праходзіць кантрольныя пункты, атрымліваць допуск, дазвол, каб перайсці да непасрэднага дзялення. Калі ДНК пашкоджаная, каморка ці рамантуе сябе, ці гіне запраграмаванай смерцю, так званая апаптоз. Але калі пашкоджаныя самі механізмы, адказныя за праверку кантрольных пунктаў, калі тармазы адключаныя, а кантроль зламаны, каморка можа пачаць дзяліць сваё ядро наўпрост, нягледзячы на ўсе пашкоджванні, ці нават адсутнасць некаторых храмасом. Пры гэтым не адбываецца спіралізацыі храматыну. ДНК разыходзіцца выпадкова і можа ствараць самых натуральных генетычных монстраў. Шмат'ядзерныя каморкі ці каморкі з самай рознай колькасцю храмасом унутры аднаго арганізма. Такое анамальнае дзяленне называюць амітозам. Гэта прамы падзел ядра. І менавіта ім карыстаюцца шмат якія ракавыя пухліны. Таму яны такія небяспечныя. Бо гэтых генетычных монстраў складана знішчыць звыклымі сродкамі. Такія формы раку вельмі і вельмі небяспечныя. Дарэчы, некаторыя вірусы таксама могуць уплываць на тармазы каморкі. Яны дэзактывуюць бялкі, якія кантралююць гэты працэс. Але не ўсё так страшна. У прыродзе амітоз можа сустракацца як варыянт умоўнай нормы. Вядома, гэта не зусім тыповая для эўкарыётаў з'ява, але яе можна фіксаваць сярод некаторых прасцейшых. Напрыклад, адно з ядраў, так званы макрануклеус, інфузорый будзе дзяліцца менавіта амітозам. Гэта хоць і незвычайны, але таксама спосаб дзялення. Таму пра яго варта ведаць. І апошняе пытанне. Калі мітоз робіць копіі, то чаму дзеці гэта не клоны бацькоў? Адкуль бярэцца разнастайнасць? Бо, акрамя клетак нашага асноўнага цела, так званых саматычных каморак, якія заўсёды дзеляцца мітозам, ёсць яшчэ і плоцевыя, палавыя, галоўная мэта якіх разнастайнасць. І яны ствараюцца праз іншае дзяленне – меёз. Меёз – гэта біялагічнае казыно. Тут ператасоўваюцца ўсе нашыя карты і ствараюцца унікальныя камбінацыі генаў. Хтосьці атрымлівае джекпот, а хтосьці, не будзем пра сумнае. Як вы памятаеце, мы атрымліваем 23 храмасомы ад таты і 23 ад маці. Два гаплоідных набору храмасом зліваюцца разам у нас як дыплоідны. 2N. Дык вось, каб з 2N зноўку атрымаць 1N, неабходна двойчы падзяліць каморку, але пры гэтым толькі адзін раз зрабіць рэплікацыю ДНК. Дзялення 2 галоўны архіў капіююць толькі адзін раз. Таму меёз называюць яшчэ рэдукцыйным дзяленнем. Да моманту першага меёза каморка падыходзіць з інтэрфазы. Тут усё ўжо нам знаёмае. Фазы абодвух дзяленняў таксама будуць мець ужо знаёмыя нам назвы, такія ж як у мітозу. Абапіраемся на слова прымат. Але ў саміх працэсах будуць адрозненні. Прафаза першага дзялення або прафаза 1 меёзу пачынаецца з магіі. Храмасома ад маці і храмасома ад таты збліжаюцца і злучаюцца. У гэтых абдымках, якія завуцца канюгацыя, адбываецца абмен цэлымі кавалкамі гэтых дзвюх храмасом. Татава храмасома дае частку сябе матчынай. І наадварот, гэта так званы красінговер. Менавіта ён стварае такія неймаверна разнастайныя камбінацыі, якіх яшчэ ніколі не існавала ў гэтым свеце. І менавіта таму кожная каморка, якая атрымаецца ў выніку меёза, будзе унікальнай. Наступная фаза – метафаза 1. Адрозніваецца ад аналагічнай фазы мітозу тым, што па цэнтру каморкі храмасомы строяцца парамі,
як бы ў два шэрагі. А ніткі верацяна дзялення, якія ідуць ад кожнага полюса, прымацоўваюцца толькі да адной бліжэйшай храмасомы з гэтай пары. У анафазе 1 верацяно дзялення расцягвае да розных палюсоў тыя раней зачэпленыя храмасомы. Так, каля кожнага полюса застаецца па 23 з іх, але з 46 храматыдамі 1N, 2C. Тут палягае істотнае адрозненне ад мітозу. Ну і ў телафазе 1 усё адбываецца даволі звыкла. Ствараюцца ядзерныя мембраны, каморка дзеліцца на дзве, а храмасомы распакоўваюцца ў храматын. Так завяршаецца першае дзяленне, і амаль адразу ж пачынаецца другое. Меёз-2 вельмі падобны на звычайны мітоз. Проста каморка, у якой ён адбываецца, мае гаплоідны, а не дыплоідны набор храмасом. Спачатку гэтыя храмасомы зноўку збіраюцца па экватару. Потым іх цэнтрамеры раздзяляюцца, і сястрынскія храматыды адыходзяць да палюсоў каморкі. У выніку, пасля телафазы 2 атрымліваюцца 4 дачынныя клеткі з гаплоідным наборам 1N, 1C. Гэтыя каморкі завуцца плоцевымі, палавымі ці іначай гаметамі. Іх стварэнне патрабуе значна больш часу, чым пры метатычным дзеленні, бо красінговер даволі працяглы працэс. Напрыклад, стварэнне сперматазоідаў чалавека доўжыцца больш за 2 месяцы, калі разглядаць увесь цыкль. Акрамя таго, меёз вельмі складаны танец. Часам храмасомы так моцна абдымаюцца, што не развітваюцца зусім. Калі дзве храмасомы ідуць у адну каморку, атрымліваецца гамета з 24 храмасомамі замест 23. Калі такая гамета сустрэне звычайную, атрымаецца дзіця з 47 храмасомамі. Самы славуты прыклад трысамія па 21 пары. Так званы сіндром Дауна. Але існуюць самыя розныя варыянты, ад умоўна няшкодных да фатальных. Як бачым, дзяленне каморкі – гэта неймаверна дакладны канвеер з рознымі праверкамі. Ён забяспечвае рост, аднаўленне, размнажэнне і адначасова патрабуе жорсткай дысцыпліны, каб не нарабіць генетычнага хаосу. Я разумею, што тэма дзялення, яна не самая лёгкая, але менавіта з гэтай нагоды варта было разабраць яе ў фармаце відэа-курсу «Блогія пра біялогію». Гэта неймаверна дапаможа як дарослым асучасніць свае веды, так і настаўнікам ды шкалярам, якія часцяком пакутаюць на гэтых тэмах з-за браку візуальнага матэрыялу ды агульнай складанасці. Дарэчы, паколькі гэтая тэма часцяком фігуруе ў самых розных экзаменах і ЦТ, па спасылцы ў апісанні вы знойдзеце тэсты, якія дапамогуць вам праверыць сябе і паўтарыць матэрыял з гэтага відэа. Спадзяюся, цяпер вы лепш разумееце галоўны працэс, адказны за рост і развіццё усяго жывога. Але мы разглядзелі толькі агульны механізм. Калі мы спусцімся да прадметных прыкладаў, то высветліцца, што існуе багата нюансаў. Напрыклад, гаметы мужчын і жанчын фармуюцца зусім па-рознаму. Да і наогул, навошта прыродзе спатрэбіліся і мужчыны, і жанчыны? Няўжо свет бясполага размнажэння – гэта эвалюцыйны тупік? А ці ёсць выключэнне? Пра ўсё гэта мы паразмаўляем у наступным відэа. Дзякуй за прагляд. Гэта ўжо 6-е відэа паўнавартаснага і неймаверна карыснага біялагічнага курсу па-беларуску. Таксама падзяка ўсім, хто з'яўляецца часткай усёй нашай прабіялагічнай суполкі. Усім, хто падтрымлівае існаванне каналу на Patreon. Спадзяюся, мы хутка пабачымся.